Вітанне, сябры! Вось так з сюрпрыза пачынаем сённяшні эфір. Пакуль Оля Сацюк гастралюе недзе на беларускіх прасторах, я запрасіў да нас у госці нядаўнюю удзельніцу нашага хіт-параду Анжаліку Пушнову. Дзякуй, Кірыл, мне вельмі прыемна паспрабаваць сябе ў ролі вядучай. На жаль, сёння сваю песню паслухаць не атрымаецца, але ж я спадзяюся хутка прадставіць у хіт-парадзе новую кампазіцыю. Мы будзем чакаць прэм'еру, а пакуль я нагадаю пра наш сайт 3беларусь.бай, дзе кожны тыдзень нашы гледачы падтрымліваюць удзельнікаў хіт-параду. Зараз надышоў час падвесці вынікі галасавання і вызначыць лепшыя песні тыдня. У мінулую нядзелю гурт «Туран» завітаў у наш хіт-парад у якасці дэбютанта. Агледзеўся вакол і вырашыў далей не затрымлівацца. Што і каму не спадабалася, не ведаю. Пэўна, спяваць пра вясну ўжо трохі пазнавата, калі той вясны застаўся ўсяго адзін тыдзень. Весна красна, что к нам пришла, что к нам пришла, что ты принесла, что к нам пришла, что ты принесла, спуни сена, ты вытрясла. Весна красна, чаго к нам пришла? Весна красна, что ты принесла? Весна красна, чаго к нам пришла? Весна красна, что нам принесла? Сярод удзельнікаў хіт-параду ёсць вельмі аўтарытэтныя выканаўцы. І вельмі дзіўна, калі яны знаходзяцца на нізкіх радках. Вось, напрыклад, Александр Патліс сёння ўвогуле апошні, 14-ы. Слухаем і спадзяемся на вашу інтэрнэт-падтрымку. Сонейка заходзіць, вокны паглядае, Паўлюк на Ганулю скоса пазірае. О, доля мая, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. О, доля мая, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Як тая цяцера, што лятаць не хоча, гэтак маё сэрца за табой лякоча. Як тыя калёсы, што летаць без мазі, я да цябе прыліп, як свіння да гразі. Як тыя калёсы, што летаць без мазі, я да цябе прыліп, як свіння да гразі. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ой, высох жа высох, як лапаць на печы, а ты мне ўсё кажаш, што я недарэчы. Куплю табе цэбар, пастаўлю ля хаты, хай табе напомніць, што я не жанаты. Куплю табе цэбар, пастаўлю ля хаты, хай табе напомніць, што я не жанаты. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, На гэтым тыдні Тані Кудзінавай не надта пашанцавала з галасаваннем. Сёння спявачка месціцца на 13 радку. Канешне, лічба не надта прыемная, асабліва для тых, хто верыць ва ўсялякія містычныя забабоны. Але ж я спадзяюся, сярод вас такіх няма, і вы будзеце падтрымліваць Таню і далей. Лятала голубка по саду, лятала голубка по саду, по саду, по саду, по саду, по саду. А за ей голубчик у саду, а за ей голубчик у саду, у саду, у саду, у саду, у саду. Ой, лятала голубка по саду, по саду. А за голубчик у сляду. Что там, голубчик, до мяне? Ай-яй, эй, ёсць у табе голубкі лепш мяне. Что тебе, голубчик, да мяне? Что тебе, голубчик, да мяне? Да мяне, да мяне, да мяне, да мяне. Колькі ты па садзе не лятаў, лепей ты, голубкі, не відаў, не відаў, не відаў, не відаў, не відаў. Эй, лятала голубка по саду, по саду. А за голубчик у сляду, у сляду. Что там, голубчик, до мяне? Ай-яй, эй, ёсць у табе голубкі лепш мяне. Лятала голубка по саду, а за ей голубчик у сляду. Что тебе, голубчик, да мяне? Лятала голубка по саду, по саду. А за голубчик у сляду, у сляду. Что там, голубчик, до мяне? Ай-яй, эй, ёсць у табе голубкі лепш мяне. Лёсу Хрысціны Святлічнай у нацыянальным хіт-парадзе можна толькі пазайздросціць. Спявачка трымаецца ў эфіры амаль год, дольш усіх астатніх удзельнікаў. І гэтае дасягненне значна больш каштоўнае, чым сённяшні 12 радок хіт-параду. Вишневий сад так гарно цвів, там соловейка щебетав, додому я просилася, а ён мяне не отпускав, додому я просилася, а ён мяне не отпускав. Казала я, милый твоя, зірні зара ўжо узышла, прачнецца маманька моя, будзе пытаць, дзе была. Прачнецца маманька моя, будзе пытаць, дзе была. Вишневый сад так гарно цвів, там соловейка щебетав, додому я йшла одна, а ён другую провожав. Дзе ты гуляла цэлу ноч, чаму расплецена каса, а на вачах блішчыць сляза, чаму расплецена каса, а на вачах блішчыць сляза. Каса расплецена таму, яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза, бо з мілым я прощалася, а на вачах блішчыць сляза, бо з мілым я прощалася. Вішнёвы сад так гарна цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я ішла адна, а ён другую праважаў. Вішнёвы сад так гарна цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я ішла адна, а ён другую праважаў. Oh, yeah. На 11-м радку хіт-параду гурт «Янкі» працягвае выхоўваць музычны густ беларусаў. Канешне, простыя, немудрагелістыя мелодыі ідуць народ значна лягчэй. Але ж мы яшчэ раз параім вам звярнуць увагу на стылёвыя навароты гурта «Янкі». Не пойду, казаче, не пойду ка мору, бо я й молодая, боюсь наговору. Бо я й молодая, боюсь наговору. Не бойся, дзяўчына, не бойся нічога, казак маладзенькі не зробіць нічога. Казак маладзенькі не зробіць нічога. Густая дзяўчына, як рыбіна ўецца, казак маладзенькі стаіць ды смяецца. Казак маладзенькі стаіць ды смяецца. Дам табе, дзяўчына, 3 рублі на мыла, 3 рублі на мыла, адзін з іх на піва. 3 рублі на мыла, адзін з іх на піва. Умывайся, пивом запивайся. Щоб маті не знала, з ким ноч ночевала. Щоб маті не знала, з ким ноч ночевала. Брантазаўр беларускага рока Уладзімір Пугач нарэшце зрушыўся з 13 месца ў хіт-парадзе і ўзняўся ажно на 10. Мы віншуем музыканта з гэтым глабальным дасягненнем і спадзяемся, што далей гледачы будуць больш уважлівымі да яго творчага лёсу. Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву, шчыпала, кідала аж пад варата. Не смейся, казача, што я сірата. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву. Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву. Не бойся, дзяўчына, сватаць не прыйду, паеду Расію, пакрашчэ найду. Аб'ехаў Расію, сёла, гарада, не ўстрэціў такую, як ты, сірата. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву. Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву. Прыехаў дадому аж пад варата. Ой, выйдзі, дзяўчына, моя сірата. Ой, выйшла дзяўчына, заплаканая, па лічыку відна, засватаная. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву. Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву. Кагосьці з выканаўцаў штотыднёва носіць па хіт-парадзе то ўверх, то ўніз. А для некаторых нават адна прыступка гэта ўжо значная змена. Некалькі тыдняў мы хваляваліся за нізкі рэйтынг Алены Грышанавай, а сёння спявачка дадала сабе адну прыступку. Выніковы дзявяты радок адзначым танцам. Сонейка ды месяц па-над лесам ходзяць, хлопец на дзяўчыны, што вечара ходзіць. Не так да дзяўчыны, як да яе хаты, стукне ў акенца, каб не чула маці. Не так да дзяўчыны, як да яе хаты, стукне ў акенца, каб не чула маці. Двери открывала, ох, тяжело вздыхала, двери закрывала, плакала, рыдала. Ты не плачь, девчина. вечара ходзіць. Не так да дзяўчыны, як да яе граблі, стукне у акенца, каб не чула маці. Не так да дзяўчыны, як да яе граблі, стукне у акенца, каб не чула маці. Ты не прочь, вот твоя причина. Как ты разумала, но не открывала. Ты не прочь, вот твоя причина. Как ты разумала, но не открывала. У нацыянальным хіт-парадзе ўсё як у жыцці. Хтосьці знаходзіць, а хтосьці губляе. Сёння ў спісе лішэнцаў лідзіруе Кейсі. Спявачка страціла адразу чатыры прыступкі і з'ехала ажно на восьмае месца. Нагадаю, выправіць становішча можна на сайце 3беларус.бай. Вечорами золотом аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоную нитку слала. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червону нитку слала. Let's go, let's go. Everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. Та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Та я чорна ниточка льох злалась, а червона ниточка час порвалась. Та я чорна ниточка льох злалась, а червона ниточка час порвалась. Let's go, let's go. Everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. Let's go, let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, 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 dance. Come on, come on. Let's go, let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Ой, пойду я вечером на гулянку, подару я милому вишиванку. Носимося коліку час кохання, хай загреє серденько для кохання. Носимося коліку час кохання, хай загреє серденько. Ой, для кохання. Let's go, let's go. Вось столькі Олі Сацюк няма ў хіт-парадзе, як з яе песні адбываецца нешта не надта прыемнае. Вы як быццам бы ведалі, што Олю сёння не ўбачыце, таму і галасавалі не так актыўна, як звычайна. Праз тыдзень вернецца Оля, і што яна ўбачыць? Сябе на сёмай прыступцы хіт-параду? Дык вось за каго пасыпаліся ўніз усе астатнія ўдзельнікі хіт-параду. Гэта ж гурт «Дразды» зноў вырашыў пашукаць для сябе больш утульнае месца. Сёння хлопцы адвадзілі ўсіх канкурэнтаў ад шостага радка. Праз тыдзень паглядзім, куды далей панясе Віталя і яго вясёлую кампанію. Давай, давай! Роса розу расцвела, жонка мужа просила: «Голубочек мой, поедем домой. Голубочек мой, поедем домой». А у нас волики мычать, яны есточки хотят. Поедем додому, поедем додому, поедем додому, поедем додому. Дубу-дубу-ду, бу-ду-бу, дубу-дубу-ду-бу-бу, дубу-дубу-ду-бу-бу, дубу-дубу-ду-бу-бу. А у нас свиночки визжать, яны есточки хотят. Поедем додому, поедем додому, поедем додому, поедем додому. А на что нам волики? Перед нами столики. Не едем додому, не едем додому, не едем додому, не едем додому. Соло на баяне. Че? А на что нам свиночки? Перед нами мисочки. Не едем додому, не едем додому, не едем додому, не едем додому. А у нас барышни стоять, яны есточки хотят. Поедем додому, поедем додому, поедем додому, поедем додому. Давай, баянист, эй! Барабаны бьют! Гитарочка, давай гитарочки, добавь сюда. О! А на что нам барочки? Перед нами чарочки. Не едем додому, не едем додому, не едем додому, не едем додому. Роса розу расцвела, жонка мужа просила: «Поедем додому, поедем додому, поедем додому, поедем додому». Эй! Че? Давай, давай! Че? Я так і не вырашыў для сябе, што лепей: узбірацца амаль на вяршыню хіт-параду, падаць уніз і зноў кудысьці імкнуцца, ці спакойна сядзець на адным і тым жа пятым радку. Месца, канешне, даволі высокае, утульнае, але яшчэ тыдзень такога становішча, і будзе неяк сумнавата. Свети, свети, сонейка, каб нам было тепленько. Ой, да, эй, ой, да, эй. Под хатою седячи, лусту хлеба держачи. Ой, да, эй, ой, да, эй. Каля наших хлябарок робить солнце поворот. Ой, люли, да, люли, ой, люли, да, люли. Каля наших хлябарок робить солнце поворот. Ой, люли, да, люли, ой, люли, да, люли. Яєчки качаючи, пісеньки співаючи. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Мостім, мостім кладочку, кличем всіх у хаточку. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Каля наших хлябарок робить сонце поворот. Ой, люлі, да, люлі, ой, люлі, да, люлі. Каля наших хлябарок робить сонце. Сонейка, каб нам было тепленько. Ой да, люли, ой да, люли. Каля нашых хляваў робіць сонца паварот. Ой, люли, да люли, ой, люли, да люли. Каля нашых хляваў робіць сонца паварот. Ой, люли, да люли, ой, люли, да люли. Якія б словы не гучалі ў наступнай песні, а сачыць за лёсам Наталі Камісаравай у хіт-парадзе не так ужо і нудна. Сёння спявачка вярнула сябе звыклае чацвёртае месца. Будзем сачыць, ці пойдзе вышэй гэтая супярэчлівая песня. Зелене листі, білий каштани, зелене листі, білий каштани, зелене листє, білий каштани. О, як же сумно, як вечір стане, зелене листє, білий каштани. О, як же сумно, як вечір стане, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, любила хлопця, забуть і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, любила хлопця, забуть і трудно. Любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку, а як узнали, розшобетали, а як узнали, розшобетали, а як узнали, розшобетали, дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобетали, дай Бог вони, щоб щастя не мали. Добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте, хто ходив в пари, не розлучайте, добрі сусіди, пійте, гуляйте, хто ходив в пари, не розлучайте. У тройцы лідараў хіт-параду сёння зноў вітаем добрых знаёмцаў. Хтосьці з іх можа і памяняецца месцамі, але толькі не Яна Старцева. Пакуль хлопцы дзеляць між сабой пераможную вяршыню, Яне і на трэцім радку вельмі камфортна. Слухаем! За каго я сохну, за каго я вяну, прыйдзе вечарочак, на каго я гляну, гляну на калечка, забаліць сардэчка. Лезці ў разборку за першы і другі радок хіт-параду — гэта сабе даражэй. Так вырашылі амаль усе канкурсанты і пакінулі двух лідараў адзін на адзін. Сёння рамантычны Георгій Калдун вымушаны саступіць суперніку і пакідае за сабой другое месца музычнага рэйтынгу. Пливі, доля, ти з водою, а я следом за тобою. Приплыли до бережочку, приплыли до бережочку. Да и посели на жвирочку, дай посели на жвирочку, написали по листочку, написали по листочку. Няхай дома не гаруюць і пасагу не гатуюць. Ты свой пасаг прагуляла, ты свой пасаг прагуляла. З казаченькам размаўляла, з казаченькам маладзенькім пад кусточкам зеляненькім, пад кусточкам зеляненькім. Пливі, доля, ти з водою, а я следом за тобою, а я следом за тобою. Можа, і нездарма хтосьці неяк назваў Сяргея Славянскага беларускім Стасам Міхайлавым. На што толькі не ідуць прыхільнікі, каб падтрымаць свайго куміра. Пэўна, на гэтым тыдні вы з інтэрнэту увогуле не вылазілі. Сяргей, мы віншуем вас з чарговай перамогай. Ой, не ўсе разам сады цвітуць, не ўсе разам асыпаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. Як стаялі над крыніцаю, гаварылі мы з дзявіцаю: не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Не едзь, Станеш маладзіцаю. Я любіў цябе дзявіцаю, любіць буду маладзіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Ой, палова ўсіх садоў цвіце, ой, палова асыпаецца, палова ты замуж ідзе, а палова разлучаецца, палова ты замуж ідзе, а палова разлучаецца. Сябры, вось такім быў музычны тыдзень на тэлеканале «Беларусь-3». І зараз удзельнікі хіт-параду зноў чакаюць вас на сайце 3беларусь.бай. Як звычайна, заходзьце ў інтэрнэт, выбірайце сваіх фаварытаў і падтрымлівайце родную музыку. А цябе, Анжеліка, дзякуй за ўдзел у нашай праграме. І табе дзякуй за запрашэнне. Я спадзяюся хутка вярнуцца ў хіт-парад з прэм'ерай песні. А пакуль мы з Кірылам прадставім вам новую удзельніцу. Сёння да музычнай барацьбы далучаецца Ніна Богданова. Слухайце уважліва і вырашайце лёс кампазіцыі. А ў нас на гэтым усё. Добрага вам настрою. І прыгожых песень. Бывайце! Выпраўляла маці сына у салдаты, выпраўляла маці сына у салдаты, маладу нявестку ў полі лёну браці. Яна брала, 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 выбірала, пакуль сярод поля тапалінай стала, пакуль сярод поля тапалінай стала. Ой, маці мая, маці, ой, што ж ты нарабіла, мы ж так кахаліся, ты нас разлучыла. Ой, маці мая, маці, ой, што ж ты нарабіла, мы ж так кахаліся, ты нас разлучыла. Прыйшоў сын да хаты, здравствуй, родна маці, дзе моя дружына, што не ідзе ўстрачаць, і дзе моя дружына, што не ідзе ўстрачаць. І не пытайся, сыну, пра тую прычыну, бяры тапарыну, сячы тапаліну, бяры тапарыну, сячы тапаліну. Ой, маці мая, маці, ой, што ж ты нарабіла, мы ж так кахаліся, ты нас разлучыла. Ой, маці мая, маці, ой, што ж ты нарабіла, мы ж так кахаліся, ты нас разлучыла. Як удару. Першы, яна пахілілась, ударыў другі, трэці, яна запрасілась, ударыў другі, трэці, яна запрасілась. Не сячы, казача, я ж твая дружына, там пасярод лісця спіць твая дзяціна, там пасярод лісця спіць твая дзяціна. Ой, маці мая, маці, ой, што ж ты нарабіла, мы ж так кахаліся, ты нас разлучыла. Ой, маці мая, маці, ой, што ж ты нарабіла, мы ж так кахаліся, ты нас разлучыла.